Каю! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Сюрприз для Покайо. Перепрошаю, ви не бачили Покайо? Пробачте, а ви не бачили Покайо? Ладно. Ці можна спитати, а чому ми шепчем? Покайо. У пригоженні? Хочете упригожить Покайо? О, торт! Оу. Здається, сябри Покайо нешто придумали для яго. Нешто з тортом, упригоженнями, танцями і шариками. Ці хтось із вас здогадався, що задумали сябри Покайо? Вечеринку! Вечеринку? Але сёння не народзіны Покайо. Тады чаму вы рыхтуеце вечеринку? Зразумеў, каб паказаць Покайо, які ён добры сябар? О, пайду раскажу яму. Што? Што не так? Не хочаце, каб я расказаў Покайо? Не? Хвіліначку, здаецца, я зразумеў. Гэта будзе сюрпрыз. Покайо ідзе сюды. Спакойна. Проста ідзіце і рыхтуйце вечарыну, а мы зробім усё, каб Покайо не здагадаўся. Вітаю, Покайо. Вітаю! А ти кагосьці шукаєш? Правда? Сяброў! О-оу. У сенсі оу. Оу, ти шукаєш сяброў? Ну, я дакладна їх не бачив. Не, нікога. Сябры? Ну, раз їх тут нема, може ми з тобою пакуль... Покайо. Ну, трэба папярэдзіць сяброў, што Покайо іх шукае. Толькі паглядзіце, Пата і Сонечка гатуюць торт з яек ды малака. О, божачкі, Пата, Сонечка, сюды ідзе Покайо. Так, што тут глядзець? Яйкі, малако ды міса. Цікава, што Пата з гэтым рабіў? Пэўна, нічога. Зусім нічога. Сябры! Ну, тут нікога. Бачыш, няма сэнсу тут шукаць. А ведай што, чаму б нам не пайсці на доўгі няспешны шпацыр і... Слоня! О, божачкі. Фух, ледзь не знайшоў. Парадак, відаць, пайшоў. О, Пата, асцярожна. Покайо, чаму ты вярнуўся? Хочаш пашукаць слоню? Слонь!
Слоня. Фух, не знайшов. Хутчэй, трэба папярэдзіць слоню, пакуль Пакаё не прыйшоў. Здаецца, слоня і Лула робяць упрыгожанні для вечарынкі. Слоня, мы ледзь паспелі. Хутчэй, сюды ідзе Пакаё. Слоня. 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 Сябры. Не, Пакаё, тут няма ніводнага слана. О, пайшоў. Так хочацца хутчэй здзівіць нашага маленькага сябра Пакаё. Сябры. О-оу, што зараз будзе? Не расстройвайся, Пакаё. Ну, ці хтосьці з вас падкажа Пакаё, дзе знайсці ягоных сяброў? За спінай. О, што можа быць лепей за нечаканую вечарынку без нагоды? Проста каб паказаць, як вы любіце сяброў. Віншую, Пакаё, віншую з сюрпрызам і віншую сяброў. Бывайце, да сустрэчы. Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Паўлу Кацярыне Хівукам, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сяргею Еніну, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, Надзеі Сакольчык, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі М, Яўгену Вашчыльку, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.